Сучаснасць, яе каркас, аснова, конус. З любога глянеш боку невясёлая аповесць. На поле пераораным збіраю я пачаткі, голымі рукамі не падышлі ажурныя пяльчаткі. У шэраг хтосьці ставіць рыфмы, папраўляе націскі, канчаткі. Размову вядзе пра лёгкі хлеб, пра зайчыкаву хатку, пра хованкі, пра статкі, пра тое, што жыццё не працякае гладка. Я не супраць, але чтоб штотыдня ўсё спачатку. Не бачым з нахабным выклікам кінутую нам пальчатку? А можа, здзекуецца прасторы гэтай плямаваты полас? Няўжо сапраўды на сувязі купала і колас? Даюць благаславенне, папераджаюць, каб не бралі з рук чужых пячэння? Уплятаюць рыфмы у мой непрымірымы голас, каб не забыліся, якога роду мы нашчадкі? Побач цётка, броўка, крапіва, Гілевіч, Богдановіч, міласцівы Божа. З галавою ў мяне